Кніга Псальмаў, Псальм 10. Чаму стаіш, Госпадзі, далёка, хаваешся ў зручным становішчы ў трывозе? Бязбожны выхваляецца, чыніць убогаму пераслед, заблытвае яго ў хітрыках, якія задумаў. Бязбожны выхваляецца пажаданнямі душы сваёй, і хцівы дабраслаўляе сябе. Пагарджае Госпадам грэшнік у пыхлівасці сваёй, не запатрабуе, няма Бога. Гэткія ўсе думкі яго, спрыяльныя шляхі яго ў любы час. Далёкія суды твае ад аблічча яго, пагарджае ён усімі ворагамі сваімі. Гаворыць ён у сэрцы сваім: не пахіснуся з роду ў род, не будзе мне ліха. Вусны яго поўныя праклёнаў, і маны, і падступнасці, пад языком яго падман і брыдота. Сядзіць ён у падступнай засадзе, звернутай да сядзіб, у сховішчах забівае бязвіннага. Вочы яго сочаць за ўбогім. Ён падпільноўвае ў засадзе, быццам леў у логаве сваім. Падпільноўвае, каб схапіць убогага, хапае гаротніка і цягне ў пастку сваю. Туліцца да зямлі і прыгінаецца, і няшчасныя падаюць ад моцы рук яго. І гаворыць ён у сэрцы сваім: забыўся Бог, адвярнуў аблічча сваё, не паглядзіць ніколі. Узніміся, Госпадзі Божа, узнімі руку тваю, не забывайся на убогага. Чаму пагарджае нягоднік Богам? Бо ён сказаў у сэрцы сваім: ты не запатрабуеш. Ты бачыш гэта, ты зважаеш на пакуты і гора, каб узяць іх у рукі твае. На цябе пакінуты убогі, ты зрабіўся апекуном сіраце. Скрышы руку грэшніка і ліхадзея, будзеш шукаць ты грэх яго і не знойдзеш. Госпад, валадар навечна і на вечныя векі, закінуць паганне зямлі яго. Жаданне убогіх ты выслухаў, Госпадзе, ты ўмацуеш сэрца іх, прыхіліш вуха тваё, каб даць суд сіраце і прыгнечанаму, каб чалавек на зямлі болей не наводзіў страх.